Добрый дзень. Мы рады вітаць вас у беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту на экспазіцыйным сектары Падняпроўя. Падняпроўе гэта адзін з 6 гісторыка-этнаграфічных рэгіёнаў Беларусі, які знаходзіцца на ўсходзе краіны, у рэчышчы ракі Дняпро і яго прытокаў. То бок ён у нас займае амаль усю Магілёўскую вобласць, недзе палову Гомельскай вобласці і некалькі раёнаў з Віцебскай вобласці. Па сутнасці, Падняпроўе у нас раней было самым малазаселеным рэгіёнам Беларусі. Падавалася б, палессе, дрыгва, няма дзе сяліцца, але гістарычна так склалося, што ўсё ж такі самым малазаселеным было Падняпроўе. А ўвогуле самай малазаселенай тэрыторыі Беларусі былі землі ў рэчышчы ракі Друдзь. І давайте зараз пазнаёмімся з нашым сектарам Падняпроўя і пачнем мы знаёмства з самага старога помніка, які знаходзіцца на тэрыторыі музея, з царквы з вёскі Барань Аршанскага раёна. Царква была збудавана ў 1704 годзе, і па сваёй архітэктуры гэта тыповы беларускі драўляны праваслаўны храм. Тое, на базе чаго мы можам стварыць свой нацыянальны архітэктурны стыль, што, напрыклад, зрабілі палякі з закапанскім стылем ці рускі са стылем рускай поўначы. Яна ўяўляе сабой ярусна-цэнтрычную планіроўку. Галоўныя аб'ём, малітоўная заля, двух'ярусны кафалікон. Вакол яе ніжні ярус утварае галерэя гульбіша, а верхні ярус шацёр з барабанам і макавіцай. То бок, умоўна кажучы, атрымліваецца такі цікавы беларускі драўляны зіккуратик. Вось такая архітэктура, ярусна-цэнтрычная планіроўка, была ўласціва, в прынцыпе, для шмат якіх храмаў на тэрыторыі Беларусі, якія не абмяжоўвались выключна Падняпроўем. Зразумела, там былі іншыя канструкцыі, іншыя аб'ёмы, но вось менавіта яруснасць, ярусна-цэнтрычнасць у планіроўкі захоўвалась. Раней такія цэрквы у нас стаялі непасрэдна у самой Оршы, і ў Магілёве, і ў Віцебску, у Слуцку была падобная царква, у Петрыкаве, але, да жалю, да сённяшняга дня захаваўся толькі адзін храм, царква з вёскі Барань, якая перад намі і знаходзіцца. Галоўнай спецыфікай падняпроўскай архітэктурнай школы у драўляным дойлідстве і не толькі была падняпроўская разьба па дрэве, разьба іканастасаў, разьба алтароў. Майстры былі ў асноўным у Оршы, у нас якраз такі Барань Аршанскі раён, якія рэзалі вельмі якасныя, вельмі добрыя іканастасы. І іх майстэрства было настолькі вялікім, што падчас вайны 1654-1667 году, калі маскоўскае войска ўзяла Оршу, то яно іх не забіла, а ўзяла ў палон і адправіла ў Расію, у Каломенскае, каб яны рэзалі для Алексея Михайловича ў яго царскай рэзідэнцыі. Нашымі шаршанскімі майстрамі быў выразаны іканастас у галоўнага сабора Смаленска. У нас на Беларусі, да жалю, захавалася вельмі мала прыкладаў нашай аршанскай падняпроўскай разьбы па дрэве. І вось што тычыцца непасрэдна нашага храма з вёскі Барань, як выглядала разьба, як выглядал іканастас, мы не ведаем. Таму што прыйшлі камуністы, храм зачынілі, іканастас разабралі, выкінулі, спалілі. Што змаглі мясцовыя некуды ўратаваць, то ўратавалі. І ўсё, што мы ведаем, гэта ўсяго две іконы, якія знаходзіліся ў іканастасе гэтага храма. Гэта ікона Вознесення Гасподня і ікона Святога Міколы. Арыгіналы гэтых іконаў захоўваюцца ў мастацкім музеі ў Менску, прычым Вознесення Гасподня на экспазіцыі можна схадзіць, паглядзець арыгінал гэтага абраза. І з гэтым і звязана тая сітуацыя, што на дадзены момант у нас іканастас у храме яшчэ цалкам не адноўлены. У нас пакуль адноўлена па аналогіям толькі царская брама. Таму што храм, усё, што ў нас знаходзіцца ў музеі, усе помнікі, з'яўляюцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю другой катэгорыі. Адпаведна, вельмі сур'ёзныя мусяць быць гістарычныя праектныя пошукі, каб мы маглі неяк аднавіць гэты іканастас. Яны ў нас зараз у працэсе, усё складана, звестак вельмі мала, але спадзяемся, у будучыні у нас абавязкова ўвесь іканастас будзе выразаны, зашыты, паказаны, як яно мае быць на Падняпроўі. Ну, пакуль што ёсць толькі царская брама, якая, в прынцыпе, і паказвае традыцыю гэтай разьбы. Калі ўваходзіш у царкву, складаецца ўражанне, што яна цалкам новая, рэканструяваная, але гэта не так. Канешне, шалёўка ў нас новая, што дазваляецца падчас рэстаўрацыі драўляных помнікаў, але асноўны зруб збольшага ў нас захаваўся. І каб яго паказаць, у нас зроблена два архітэктурных зандажы ў помніку. Адзін злева ў прытворы і другі ў алтарнай частцы. Зандажы зроблены насамрэч на самых цікавых месцах, дзе ёсць нейкія інскрыпцыі. Напрыклад, у алтарнай частцы у нас ёсць надпіс, які ставіўся падчас асвячэння храма. У нас ёсць крыж, напісана ІСХС Ніка і Евангеліст Матфей. Такія надпісы якраз такі рабіліся ў момант, калі храм асвячаўся ў апсідах. Даволі пашыраная была практыка. Таксама звяртае на сабе ўвагу арыгінальная панікадзіла з гэтай царквы, якая ў нас размешчана ў алтарнай частцы.
Яно было знойдзена нашымі супрацоўнікамі ўжо падчас экспедыцыі 2000-х гадоў у мястэчка Барані і перавезена адрэстаўравана сваімі сіламі. Мы з вами пазнаёміліся з культавай архітэктурай Падняпроўя, а цяпер перайдзем да жылых будынкаў. І першы двор, які мы з вами разглядзім, гэта двор перавезены з вёскі Бракава-Слабада Чавускага района. Увогуле для Падняпроўя уласцівы вяночны тып двара. Вяночны двор – это найбольш архаічны тып двара, двор замкнёны ў кальцо, у вянок, дзе ўсе гаспадарчыя пабудовы, уваходы іх знаходзяцца з унутранага боку двара. Давайте пройдзем на наш двор і разглядзім яго. Вось мы з вами трапілі ўнутр вяночнага двара. Што ў нас тут знаходзіцца ўнутры? Злева ў нас непасрэдна хата, якая ў падняпроўскім вяночным двары ў гэтым комплексе дамінуе. Брама, праз якую мы трапілі. За мной невялічкая паветка. Далей лазня. За лазняй у нас знаходзяцца хлявы для жывёлы. За хлявамі у вуглу паветка. У паветцы у нас зараз выстава, прысвечаная шапавальству, розныя шапавальскія прылады знаходзяцца. За паветкай бліжэй да хаты стаіць клець. Клець – гэта памяшканне для захавання збожжа, ну і, в прынцыпе, ўсёй ежы, якая ў сям'і ёсць, апроч гародніны. Гародніну захоўвалі асобна ў склепах. І калі у цэнтральнай Беларусі у пагонным двары клець заўжды ідзе як трэцяя частка хаты, ну, за выняткам ужо заможных гаспадароў, хто мае шмат жыта, ім трэба большы будынак, то у вяночным двары клець заўжды ставілася асобна ў двары, не ў працягу хаты. У паветцы у нас прадстаўлена выстава, прысвечаная шапавальству. Шапавальства – гэта промысел па вырабу абутка і адзення з валянае воўны. Авечкі стрыглі 2 разы на год, па вясне і па восені, і тая воўна, стрыжаная па вясне, больш гадзілася для вырабу нітак, тая, што па восені, гадзілася для вырабу валёнкаў. У сярэднім на адну пару жаночых валёнак ішло каля 600 грамаў воўны, на пару мужыцкіх каля кілаграма воўны трэба было змарнаваць. Як гэта ўсё рабілася? Шапавальства магло быць як адхадным промыслам, калі вальшчык браў з сабой толькі самыя неабходныя інструменты, так і промыслам надомным. Калі гэта быў промысел надомны, то ён меў свой спецыяльны столік, за якім валяў. Добра вычасаную воўну выкладвалі на тканіне і валялі, як бы нацягнуўшыся на спецыяльны валёк, разнастайнымі варыянтамі рублёў. Просто хадзілі, круцілі, валялі, дадаючы яшчэ круху воўны. Пасля пачыналі ўжо выкладаць нарыхтоўку для валёнка. Нарыхтоўка для валёнка ў нас вельмі цікава выглядае, бо спачатку яна вось такая вялікая. І ўжо пасля з вось такой вялікай нарыхтоўкі мы робім валёнак пад памер нашай нагі. Спачатку вось гэты вялікі валёнак нарыхтоўку трэба яшчэ больш ушчыльніць. Заўважым, што ў беларускім шапавальстве карысталіся выключна гарачай вадой, попелы і нічога іншага не дадавалі. Для гэтага ёсць розныя спецыяльныя шапавальскія начоўкі, шапавальскія прылады, куды залівалася гарачая вада і проста прысавалася воўна. Пазней жа ўжо прыступалі непасрэдна да вырабу валёнка. Для гэтага яго трэба было апрануць на капылы. Розного вставляліся ўнутр капыл на носик, на пятачку і на нашу халяву, і аббівалася ўсё это пры дапамозе малаточка, каб станавілася шчыльней. Калі ўжо нарыхтоўка валёнак быў гатовы, яму падшывалі са скоры пятачку падэшву, каб не прамакала, і недзе на суткі адпраўлялі ў добра вытапленую лазню, каб яны там прасохлі. І толькі пасля гэтага валёнкі можна было насіць. У суседняй паветцы, дзе больш месца і больш святла, у нас стаіць вельмі цікавы прадмет. Аўтаматычная машына для валяння воўны. Калі раней воўну чесалі, як і лён, на грэбнях, то недзе к 30-м гадам, 30-м гадам 20-го стагоддзя нашы сяляне маглі ўжо замовіць з Англіі вось такія механічныя ваўначоскі. У нас шмат валікаў з іголкамі, якія стаяць на рознай адлегласці рознага дыяметра. Просто з аднаго боку мы загружаем пастрыжаную воўну, пачынаем круціць ручку, воўна праходзіць між усімі валікамі, і з іншага боку выходзіць ужо добрае вычасанае палатно, з якім можна было працаваць, з якога ўжо можна было адразу пачынаць валяць нейкія вырабы. Двор з вёскі Бракава-Слабада цікавы тым, што ў ім лазня знаходзіцца непасрэдна ў межах двара. Увогуле у нас па Беларусі праходзіць мяжа распаўсюду лазні ў традыцыйнай культуры. Гэтай мяжой з'яўляецца рэчка Бярэзіна, на якой стаіць горад Бабруйск. Адпаведна, на захад, на поўдзень ад Бярэзіны лазняў не было, на поўнач, на ўсход ад Бярэзіны лазні бытавалі. То бок, калі браць этнаграфічныя рэгіёны, то гэта Паазер'е і Падняпроўе, рэгіёны, дзе ў традыцыі лазня прысутнічала. Але лазню заўжды імкнуліся паставіць па-за межамі двара, як мага далей.
тут у гэтым есть два кампаненты. Як заўжды, у беларускай культуры все рацыянальнае і ірацыянальнае знітавана, знаходзіцца разам. І рацыянальны варыянт лазня лічылася месцам нечыстым, месцам чорным. Гэта было адзінае месца на падворку, якое не свяціў святар, калі асвячаў падворак. У лазні маглі варажыць, у лазні жыў свой дух, лазнік. Таму вось такія месцы, якія как бы сімвалічна стаяць на мяжы нашага і тага света, імкнуліся паставіць крыху падалей ад двара. З іншага боку, усе лазні у нас былі курнымі, тапіліся па-чорнаму, адпаведна, пажарная бяспека таксама. Давайте падалей ад двара, лазня загарыцца, каб увесь двор не згарэў. Увогуле, каб прыгатаваць такую лазню, трэба было ад 3 до 5 гадзін. У лазню у нас хадзілі штосуботу. Выбіралі чалавека, які будзе гатаваць лазню. Што яму для этого трэба было зрабіць? Лазню крыху памыць, нацягаць вады, накалоць дроваў, распаліць лазню, пагрэць воду. Вада грэлася ў драўляных бочках. Як яна грэлася? У печы разагравалі камяні і драўлянымі шыпцамі разагрэтыя камяні апускалі ў драўляную бочку. Камень аддаваў сваю цеплыню вадзе, вада награвалася. Пасля таго, як мы нагрэлі воду, нам трэба было нагрэць саму лазню, каб яна была цёпленькай. То бок мы зноў-такі пратапілі печку, выпусцілі дым і недзе хвілін на 40 лазню закрылі, каб яна там утрымала цеплыню, і толькі пасля гэтага ўжо можна было ісці мыцца ў лазню. Спачатку ішлі мыцца мужчыны, за імі жанчыны. А зараз запрашаю вас прайсці ў хату. Хата наша цікава тым, што сені маюць два ўваходы. Адзін на вуліцу, другі ўнутр двара. У хаце з бракавай слабады ёсць адзін вельмі такі цікавы рацыянальны нюанс. У нас ёсць яшчэ одно вакно ля пола, ля спальнага месца. Звычайна тут у нас глухая сцяна стаіць, но гаспадар зрабіў вакно, і зрабіў ён яго не проста так. Таму што праз гэтае вакно мы бачым увесь унутраны двор і самае галоўнае месца ўнутранага двара — клець, месца, дзе захоўваецца ўся наша ежа. Калі раптам хто ноччу туды трапіць, гаспадар пачуў нейкі шорах, можа вызірнуць у вакно і паглядзець, хто ж это збіраецца ў яго забраць ягоную ежу. Па сваёй планіроўцы хата з вёскі Бракава-Слабада класічная хата-пяцісценка. Для пашырэння жыллёвай прасторы да вузкага фасада хаты была дабудавана яшчэ дадатковая светліца. Бок у нас тут з'явіліся дзверы замест сцяны і наступны пакой. Але ўсе асноўныя элементы планіроўкі хаты у нас засталіся ў абодвух пакоях. У нас па дыяганалі ад печкі знаходзіцца покуць, вісіць ікона, на покуці стаіць стол, насупраць печкі бабін кут і спальнае месца. Як такое ўвогуле здаралася? Чаму так хаты пашыралі? Звычайна это рабілася, калі сям'я станавілася буйней, альбо зарабляла больш грошай, магла неяк пашырыць сваю жыллёвую прастору, каб было зручней усім пасяліцца. У гэтай жа хаце ў непасрэднай гісторыі здарылася такая сітуацыя. У гаспадара гэтай хаты была сястра. Сястра пайшла замуж, але авдавела. І пасля гэтага яе з сям'і яе былога мужа, які памёр, выгналі. Вдову могли пакідаць, а маглі і назад выганяць кшталту: ну а што ты нам тут патрэбна? Наш сын памёр, а хто ты нам такая? Ісці ёй не было куды, і таму брат для сваёй сястры прырубіў яшчэ дадатковае памяшканне ў сваёй хаце. Але ж у экспазіцыі у нас было прынята рашэнне паказаць другі варыянт, што проста сям'я стала больш заможнай і пашырыла сваю прастору. Таму тут у нас была такая простая хата, а там яны сабе зрабілі хату-светліцу, дзе ўжо больш заможны інтэр'ер мы дэманструем. Таму прашу вас прайсці, азнаёміцца з нашай светліцай. Як бачым, у светліцы у нас прадстаўлены больш такі заможны інтэр'ер. У нас уже не лавачкі, разныя канапкі, ёсць стулья, металічны посуд прысутнічае. І самай такой адметнасцю нашай светліцы з'яўляецца наша покуць, на якой у нас знаходзіцца вельмі шмат цікавых народных абразоў. Народныя абразы там прадстаўлены найбольш такія шануемыя, найбольш папулярныя, найбольш распаўсюджаныя. У цэнтры покуці у нас знаходзіцца Христос. Христос-Вседержитель, Христос-Пантакратар. Далей за ім у нас вельмі цікавы абраз каранацыі Пресвятой Богородицы. Далее у нас находится святая Варвара. Варвара была одной из улюбленных святых у народе, лічылася пакравительницей легкой смерти, смерти без пакутаў, тому яе атрыбут гэта чаша. Для хрысціяніна лічылася, што калі ты прычасціўся перад смерцю, то ты аўтаматам трапляеш у рай, усё у цябе добра. Далее у нас галава Яна Хрысціцеля, а за ёй знаходзіцца абраз Сафіі Премудрасці Божией. З іншага ж боку у нас на сцяне
знаходзіцца вельмі цікавы такі простенькі абраз святое семейства, Богородица с Христом, Иосифом, Яном Хрестителем и анёлами. Далей цудоўны абраз святая Варвара со святым Миколом разом. За ими Матка Боска и Параскева. Параскева Пятница, галоўная жаночая святая у нашым арэале, лічылася яна нябеснай пакравительніцай усіх жаночых рамёстваў. А вось у цэнтры у нас вельмі цікавы момант. Мы паказалі традыцыю, якая у нас якраз такі на Падняпров'і і захавалася, традыцыя свячы. У дадзеным выпадку мікольскай свячы. Гэта такое свята, якое мае пад сабой абярэжную сімволіку, абярэжнае значэнне на прыстольнае свята вёскі. У нас мікольская свяча, значыцца прыстол, гэта Мікола. Выраблялася свяча. Воск на свячу неслі усе жыхары вёскі. Лепілася гэтая свяча, свяцілася ў царкве. І вось такі комплекс свяча разам з іконай хросным ходам абносілі ўсю вёску і заносілі ў хату аднаго з жыхароў вёскі, ставілі на покуць. Год яна там знаходзілася, як такі калектыўны аберэг вёскі. Імі карысталіся, калі здараліся нейкія няшчасці на ўсю вёску. Паморак, хлопцаў на вайну забіраюць, эпідэмія. Тады запальвалі гэтую свячу і разам з іконай іх абносілі вакол усёй вёсцы. На наступны год, калі свяча яшчэ заставалася, уся не выгарала, то проста ізноўку неслі ў царкву, свінцілі, зноўку хросным ходам неслі вакол усёй вёскі і пераносілі ў суседнюю хату. І так з года ў год гэты комплекс свячы з іконай вандраваў з хаты ў хаты. Па-харошаму ён мусіў пабыць у кожнага гаспадара вёскі. Вось такі калектыўны аберэг вёскі. Традыцыя пашырана на Падняпроўі у нас, і таму на сектары Падняпроўя такі комплекс свячы з іконай у нас прадстаўлены. Наступны наш помнік – двор з вёскі Волева, Дубровінського района. У нас на сектары Падняпроўя такое цікавае хітрасплеценне. Хата з вёскі Волева старэйшая за хату з вёскі Бракава-Слабада, але двор з вёскі Бракава-Слабада старэйшы за двор з вёскі Волева. Як такое здарылася? Хадземце ўнутр, будзем разбірацца. Як бачым, двор у нас зусім маленькі. Справа у нас знаходзіцца хата, за ёй хлявы, злева паветка. Сам двор быў збудаваны яшчэ ў канцы 19 стагоддзя, і ён быў буйнейшы. Але 30-е годы прыйшлі камуністы, забралі зямлю. У тым ліку і тую зямлю, на якой стаяла частка двара. Таму гаспадар быў вымушаны разабраць свой двор і ушчыльніць яго, перабудаваць. Да таго ж калектывізацыя, сваёй зямлі няма, калгасы, хлеба няма, адпаведна клець ужо не патрэбна, бо і так ўсё зерне забіраюць. Таму клець таксама знікла з гэтага двара. Вельмі добра бачна сляды гэтай перабудовы ў сенях нашай хаты. Давайте зараз завітаем туды. Вось у нашых сенях цудоўна бачна, што сцяна між сенямі і хлявамі зроблена з бярвенняў ад нейкай іншай пабудовы. Бачны чашачкі, врубкі, нейкія пазы, якія неслі зусім іншае канструкцыйнае значэнне і былі ад іншага будынку. Проста давялося ушчыльняцца, каб матэрыял не губляўся, разабралі з таго матэрыялу, што ёсць, перабудоўвалі, перапланіроўвалі двор. В прынцыпе, хата у нас мае класічную планіроўку. Ад увахода з аднаго боку печ, па дыяганалі ад печы покуць, на покуці стол. Стол у нас чым цікавы. На стале у нас стаіць дубровінская кераміка. Уласна з гэтага раёна у нас перавезены двор, кераміка, і стол у нас не проста накрыты. У нас святочны стол накрыты да свята Камаедзіца. Свята это, правда, узгадваецца ўсяго адзін раз у Крыніцах, якраз такі на тэрыторыі Падняпроўя. У нас тут стаяць святочныя стравы, гэта аўсяны кісель, тому што лічылася, што мішка любіць авёс, і гарохавыя камы, бо мішка любіць гарох. Камедзіца у нас гэта веснавое свята, прысвечанае першаму прабуджэнню мядзведзя па вясне. І, адпаведна, увесь сэнс свята быў у рытуальным застоллі, калі елі стравы, а пасля трэба было паваляцца, як мядзведзь на палацях, пабурчаць, імітуючы тое, як мішка у нас, значыцца, там размінаецца перад першым выхадам пасля зімовай спячкі на вуліцу. Звяртаюць на сябе ўвагу іконы на покуці. У нас тут две вельмі цікавых народных іконы, толькі яны ў такой традыцыі, я б сказаў, больш заходняй, чым у усходняй. Гэта Бог Айцец Саваоф і святы Юрай. Вельмі цікавыя іконы. Таксама у нас якраз такі народная ікона, большасць месцаў, адкуль яна прыходзіць у музей, дзе яна бытавала, гэта якраз такі беларускае Падняпроўе, альбо Палессе, но збольшага ўсё ж такі Падняпроўе. Таму і у нас тут на ўсім сектары Падняпроўя вісяць цікавыя іконы ў кожнай хаце. Адметна Падняпроўе таксама і сваёй тэхналогіяй уцяплення дамоў на зімовы перыяд.
Калі ў большасці рэгіёнаў гэта была прызба, то на Падняпроўі для ўцяплення хаты на зіму выкарыстоўвалі вось такія чаратовыя альбо саламяныя маты, якія планышкамі набіваліся на сцяну, каб уцяпліць яе зімой. У паветцы двара з вёскі Волева у нас размешчана выстава, прысвечаная бортніцтву. Ну, бортніцтва – гэта традыцыйны промысел па здабычы мёду. Раней як? Прыходзіў чалавек у лес, знаходзіў дупло з пчолкамі, і калі ніхто на дрэве да яго не паставіў бортнае клеймо, ён на гэтае дрэва ставіў сваё бортнае клеймо, знак, які пазначаў ягоны род. І ніхто, апроч прадстаўнікоў яго роду, не меў права браць адтуль мёд. Пасля да людзей дайшло. Пчолак шмат, а натуральных дуплаў мала. Таму людзі пачалі рабіць бортныя дрэвы. То бок залазіць непасрэдна на само дрэва і выбіваць у ім борт, дупло, у якім мусілі заводзіцца пчолкі. Каб трапіць на дрэва, карысталіся вось такім лязевым. Вельмі цікавае прыстасаванне, палзці на ім даволі складана, свая тэхналогія, мае даўгую вяроўку, якую пэўным чынам абвіваем вакол дрэва, падвязваем, падымаемся крыху вышэй, абвіваем вакол дрэва, падвязваем, падымаемся крыху вышэй, узняліся на пэўны ўзровень, завязаліся, селі на нашае сідзёлка і пачынаем далбіць унутры дрэва борць, унутры жывога дрэва. Борць выбілі, цудоўна. Далі нам трэба зрабіць так, каб пчолкі там завяліся. Іх можна было альбо непасрэдна падсадзіць, злавіўшы ў нейкія вабікі, ўжо проста перанесшы туды матку, за ёй пойдзе рой, альбо пакласці там старыя соты, крыху воска, траву мелісы, каб пчолы, якія раяцца, рой сам знайшоў гэтую борць і туды заселіўся. Ну, цудоўна, у нас ёсць наша борць, все, паставілі сваё бортнае клеймо, ніхто не мае права апроч нас адтуль браць мёд, но гэта людзі. Яны разумеюць, што такое бортнае клеймо. А яшчэ ж ёсць мядзведзі, якія мёд таксама любяць, а бортных клеймаў ні халеры не разумеюць. Як засцерагчы нашу борць ад мядзведзяў? Для гэтага рабілася куча розных прыстасаванняў. І самае такое пашыранае – гэта падкур. Вось у нас тут ёсць невялічкі макетик нашага падкура. У чым быў яго сэнс? Вось гэтая пляцоўка, якая ставілася пад борцю, мусіла быць шырэйшай за лапы мядзведзя, каб мядзведь, які паўзе па нашым кокаце дрэва, вось так не мог схапіцца і туды пералезці. На падкуры рабіліся розныя вострыя калы, каб мішку было незручна, і вешались вось такія самабіткі. Просто колоды з сучкамі, якія вісяць так, вольна туды-сюды. Мішка паўзе, яна яму перашкаджае, ён адштурхнуў, яна б'е мішку назад. Но мішка ж фізікі не разумее, ён думае, ну што это такое, ён зноўку штурхае. Ён ужо забыўся, што яму той мёд трэба, з гэтымі самабіткамі змагаецца, недзе там не атрымалася, паслізнуўся, упал уніз. Унізе заточаныя калы набіты, то бок у любым выпадку мішкі больш няма, нашы пчолкі мы збераглі. Бортныя дрэвы рабіліся і былі вельмі пашыраныя і як такая асноўная рэч недзе да 16 стагоддзя. Яны-то практыкаваліся і да пачатку 20-го нават, но пасля людзі паступова пачынаюць рабіць калоды. То бок мы, вось гэты варыянт бортнага дрэва, калоду робім асобна на зямлі, но па старой звычцы мы яе цягнем зноў-такі наверх дрэва і навязваем там. Чаму адбыўся такі пераход, сказаць складана, но хутчэй за ўсё проста. Вот мы сидзелі на гэтым лязеве, далбілі сабе гэтую борць, все там цудоўна, пасля ветер, дрэва заваліла разам з нашай борцю. А это ж столькі працы, ну не выкідаць жа, шкада. З двух бакоў абрэзалі, атрымалі калоду. І гэтую ж калоду па той жа традыцыі зацягнулі наверх. Далей вось мы зараз перайдзем з вами да сценачкі, пазнаёмімся ўжо з калодамі. Ну, вось наша калода. Канструкцыйна яна паўтарае борць, толькі борць у жывым дрэве, калода, ну, у калодзе дрэва. Яна у нас складаецца з трох частак. Галава, месца, дзе ў нас жыве рой, сярэдзіна, месца, дзе збіраюцца соты, і дно, месца, куды ападаюць прадукты жыццядзейнасці пчолак і самі мёртвыя пчолкі. Для таго, каб дабрацца да нашых сотаў, рабілася адтуліна доўжня, якая закрывалася доўжніцай. Таксама збоку ёсць літок, каб рой мой засці. Каб пчолкам было прасцей у нас там рабіць соты, внутры калоды падвешваўся крыжачок. Вакол яго пчолы пачыналі будаваць соты. У пачатку 19 стагоддзя у Францыі вынаходзяцца рамкавыя вуллі, якія паступова выцісняюць сабою калоды, ну і па сённяшні дзень імі карыстаюцца. У нас тут у экспазіцыі ёсць два такіх простых рамкавых вулля. Унутры гэтага вулля ўжо стаяць спецыяльныя рамкі, унутры якіх пчолы і будуюць соты, з якіх мы пасля атрымліваем мёд. Каб атрымаць мёд з калоды, соты засоўвалі ў спецыяльную ночку і прэсавалі на прэсе спецыяльным, выдаўлівалі адтуль мёд.
З рамак жа мёд выганялі пры дапамозе спецыяльнага прыстасавання медагонкі. Туды ўнутр устаўлялі некалькі рамак, была ўнутры рама, это была такая драўляная ці металічная ёмістасць, і іх раскручвалі. Яны круціліся, і цэнтрабягучая сіла выталківала мёд з сотаў, і ён па сценкам сцікаў дадолу. Для захавання гародніны на Падняпроўі будаваліся склепы. Яны былі заглыблены пад зямлю і зверху накрываліся двухсхільнай страхой. Пад зямлёй якраз такі захоўвалася бульба, буракі, гуркі, ўсё тое, што баіцца памёрзнуць. Зверху ж пад гэтай страхой клалася іншая ежа, якой было гэта не настолькі крытычна. Прычым спецыфікай Падняпроўя было тое, што гэты склеп будаваўся не насупраць сваёй хаты, не на сваім падворку, а кожная сям'я мела свой уласны склеп на адным з краёў вёсак. То бок у нас ёсць вёска і асобна стаяць скляпы. І кожны ведаў, дзе ягоны склеп, вось такая асобная пастаноўка скляпоў, і была такой вот традыцыяй Падняпроўя. Ну і апошні помнік сектара Падняпроўя, з якім мы з вами пазнаёмімся, гэта млын з вёскі Зеленец Хоцімскага района. Млын быў збудаваны ў канцы 19 стагоддзя у 4 кіламетрах ад вёскі Зеленец на хутары. З прыходам савецкай улады ён быў перавезены ў саму вёску Зеленец непасрэдна, быў прыпісаны да калгасу, працаваў недзе да 50-х гадоў, пасля чаго ён ужо спыніў сваю працу непасрэдна як ветраны млын. Гэта класічны ветраны млын шатровага тыпу. У нас на Беларусі было пашырана ў асноўным два тыпы ветраных млыноў, казловыя і шатровыя. І калі казловы млын цалкам уся канструкцыя млына паварачвалася да ветра, бо нам трэба, каб вецер дзьмуў на махе, то ў шатровага млына паварочвалася толькі верхняя шапка, шацёр. У нас таксама ёсць такія цікавыя рэгіянальныя падзелы. Казловыя млыны былі больш уласцівы на захадзе Беларусі, шатровыя на ўсходзе. Шатровы млын найбольш дасканалы тып млына. Увесь тэхпрацэс адбываецца на першым паверсе. Мы адразу ж туды зайшлі, у нас там стаяць два паставы, куды мы і мяхі з мукой заносім, мяхі зернем заносім, засыпаем і ўжо атрымліваем мяхі з гатовай мукой. А ўся астатняя частка, вось гэты нерухомы конус, на якім стаіць рухомы шацёр, гэта выключна тэхнічныя памяшканні, якія перадаюць рух ветра на нашыя паставы. Ну, каб больш дакладна з гэтым разабрацца, запрашаю вас унутр млына. Мы з вами знаходзімся на першым паверсе млына, дзе і адбываўся ўвесь працэс памолу зерня. Па бакам ад мяне знаходзяцца паставы. Пастаў гэта сістэма з двух камянёў жорных, зашытая ў драўляны кажух. Гэты млын мае два паставы, адзін справа, другі злева ад мяне. Зверху за паставамі знаходзяцца скрыні, куды засыпалася зерне, уніз сюды ападала ўжо гатовая памолатая мука. Жалезныя клешчы, якія выкарыстоўвались для таго, каб памяняць камяні жорны, калі яны знасіліся ці патрабавалі рамонту. Валы, на которые непасрэдна раскручвалі нашы жорныя камяні, а вось як на гэтыя два валы перадавалася, значыцца, сіла ветра ад адной асі ад адных махаў, мы з вами дазнаемся, калі ўздымемся вышэй у тэхналагічныя памяшканні нашага млына. Мы з вами знаходзімся ўнутры шатра млына. Толькі вось гэтая частка паварочвалася да ветра. Унутры шатра у нас замацавана галоўная вось млына, звонку якой махі, якія ў нас і запускалі гэтую вось. Да васі вялікая шасцярня. Яна стаіць крыху пад вуглом, таму што шацёр у нас паварочваецца ва ўсе бакі, але яна сваімі кулакамі у любым выпадку мусіць закранаць ніжнюю шасцярню, якая у нас стаіць ужо нерухома. І ад руху махаў круцілася гэтая шасцярня, якая раскручвала ніжнюю шасцярню, якая перадавала рух на ніз. Там дае прымацавана яшчэ адна вялікая шасцярня, якая перадае рух на две маленькіх шасцярні, якія і забяспечваюць працу двух паставаў унізе млына. Ну, вось такая у нас з вами атрымалася невялічкая экскурсія па сектары Падняпроўя. Спадзяюся, вам было цікава. Калі зацікавіліся, хочацца дазнацца больш, прыязджайце да нас у музей. Калі вас зацікавіла тэма млыноў, то у нас па выходным праводзіцца такая акцыя цалкам сакрэтна, цалкам бясплатна. Калі вы толькі набыўшы квіток у музей, можаце трапіць на бясплатную экскурсію па ўсіх трох ветраных млынах, што ёсць у нас на тэрыторыі. Сачыце за нашымі музейнымі падзеямі на нашым сайце etna.by, там жа вы сможаце дазнацца больш інфармацыі аб тым, як мы працуем, як нас наведаць і гэтак далей. На гэтым дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч!